Итак, трансляцыя павінна была пайсці ўжо. Гэта азначае, што вітаю вас усіх. Вітаю, шаноўныя гледачы. Стрымы па Евротрак Сімулятор 2, уже чарговы стрым. Як заўсёды выпускаецца Steam. Мы яго звернем. Геймпад я не забыўся запусціць сёння. Ебой. Пайшло роднае. Зараз мы ў такім разе знойдзем гэты стрым у мяне на старонцы. Запусцім, каб бачыць усе падзеі, якія тут адбываюцца. Пракантралюю гук. Гук ідзе. Добра, вельмі добра. Итак, якія у нас планы на сёння? Чакайце, аддзел оверлей. Оверлей. Бачце, ёсць. Злева ў версіі вы бачыце, як заўсёды, у мяне ў прагрэсе 3 задачы, якія мы можам выконваць на працягу нашага стрыму. Ён будзе, калі што, у нас працягвацца каля 2 гадзінаў. То бок гэта дзве вялікія дастаўкі. Такім чынам, што мы будзем першасна выконваць, гэта X-Clave Transit. X-Clave Transit, ён заключаецца ў тым, каб з Калінінграду давесці груз у які-кольвек горад Расіі. Акрамя Калінінграду, разумееце, хіба што, я спадзяюся. Гэта не так лёгка зрабіць, таму што вельмі мала заказаў з'яўляецца, а калі з'яўляецца, то яны такія... Луга, вельмі добра. Бачыце, вось яны акурат такі доўгія, то бок на 1 гадзіну амаль што. Вось, гэта ў нас у прыярытэце. Чаму? Таму што у нас засталося ўсяго 3 крокі зрабіць. Вось, і мы гэтыя крокі павінны зрабіць даволі хутка. Калі у нас, конечно, застаецца яшчэ нейкі час, ці ўвогуле няма заказу ў Калінінградзе, то ў такім разе мы выконваем наступная задача. Гэта ў нас будзе Like a Farmer. Чаму Like a Farmer? Бачыце, не, трэба будзе змяніць трохі прыярытэт. Трэба будзе зрабіць Cattle Dry. Гэта таксама даволі цяжка для выканання задання, таму што... Прабачце, Калінінград. Таму што... таксама цяжка знайсці заказ з якога-небудзь гораду. Трэба весці, дай бог памяці, у які ёсць горад Скандынавіі, там 4 гарады ўсяго. Вось, зараз знайду. Так, і трэба завесці жывую жывёлу. То бок гэты заказ менавіта на дастаўку жывёлы, жывой. Бо сярод заказу там ёсць і балавіна, і свініна, і гэтак далей. А тут трэба шукаць менавіта жывёлавоз нейкі. Вось, і, шчыра кажучы, я трохі быў здзіўлены, таму што ўчора мы спрабавалі гэта зрабіць, не было ніводнага заказу на гэтыя 4 гарады. Аказалася, ведаеце, такім сабе цяжкім, таму другаснае гэта будзе у нас Cattle Drive. Вось, а трэцяснае гэта акурат такі Like a Farmer, таму што усяго там 16 гарадоў, куды можна адвесці фермаў. Бачыце, фермаў каля 16 гарадоў, куды можна адвесці якую-колік прадукцыю. Вось, і таму, хутчэй за ўсё, куды-небудзь да што-небудзь будзе. Вось, як я ўжо казаў, наша першая гэта X-Clave Transit, і зараз акурат мы ўжо ўзялі задачу сабе дастаўку з Калінінграду у іншы расійскі горад, у Лугу. Так што я нават не паглядзеў, што мы там будзем весці. У мяне амаль што палова стаміна, таму што так, што гэтак мы б спалі па дарозе. Калі не памыляюся, там будзе каля 1000 кіламетраў. Вось, а па дарогах Расіі і балтыйскіх краінах мы не праедзем 1000 кіламетраў за раз. І ўсё роўна прыйдзецца спаць недзе. А тут і стаміна ўжо няма, і гэтак далей, таму насамрэч усё больш-менш арганічна. Мы ўсё гэта будзем рабіць даволі хутка. Ёсць такая
верагоднасць, што за сёння мы выканаем Exclave Transit, калі ў нас будзе нармалёва так з заказамі з Калінінграду, адзін, другі, трэці, вось, і застанецца хаця паўгадзінкі. Ну, то бок мы зробім гэтыя два заказы, які ў мяне запланаваныя па рэальным часе даволі хуценька, напрыклад, не за 2 гадзіны, а за гадзіну 40. Вот, мы пры магчымасці ўсё ж такі возьмем тады трэці і выканаем гэта дасягненне сёння. Ну, але гэта план максімум на сёння. Добра. Сюда. Дзе мы стаім? Ага, злева. О, наш там стаіць. Стаіць наш прычэп. Зноўку распавяду пра Ghost of Tsushima. Учора монтаваў і пісаў субцітры. Засталося ўсяго 8 хвілін роліку. Слухайце, 2-гадзінны ролік у мяне адняў ужо каля 8 гадзінаў рэальнага часу. І все заради таго, каб ён быў зроблены так, як я хачу, каб, магчыма, вы будзеце упадабаць гэтыя відэа, бо субцітры адымаюць вельмі. Ну, гэта асноўная праця над субцітрамі. Над субцітрамі, каб яны былі ў відэа, каб яны былі унармалёвы таймінг. Вось, і гэтак далей. Усё гэта вымагаем нармалёва так высілкаў. Хаце кажучы, 8 хвілінаў засталося, і дакладна ўжо сёння. Таму што ў мяне асабістыя ўмовы так склаліся, мне нікуды не трэба ехаць пасля абеду. Я гэты час акурат такі на гэтыя 8 хвілінаў і выкарыстаю. Вось, і ўжо трошачкі пазней я ўсё звяду. Усе гэтыя кавалачкі аб'яднаю, каб было цэласнае відэа. Хуценька, вельмі хуценька прагляджу. І ўжо першую версію гэтага відэа пра відэа Цушыма выкладу на YouTube, то бок сёння з'явіцца. І ёсць такі план яшчэ дадаць усё ж такі нейкую рэкламную кампанію да гэтага відэа, бо ў мяне зусім мала падпісчыкаў, ніхто не далучаецца, рэдка хто далучаецца да стрымаў, а калі хто далучаецца, гэта нейкія выпадковыя людзі, якія не разумеюць беларускую мову і не зацікаўлены ў гэтай беларускай мове, не ведаю. Хіба што яны чытаюць там, магчыма, думаюць, што гэта проста Евротрак-сімулятар, хаця, ну, я намагаюся заўсёды, што па тэгах, што ў тайтле змясціць інфармацыю максімальна даступную, каб усё было зразумела з самага пачатку. Вось, і каб выпадковых клікаў не было. Напрыклад, учора да мяне заходзіла Анна, вельмі нармалёва так падняла настрой, каб быў добры гумор, бо ўжо в сярэдзіне стрыму хіба што я неяк стаміўся, не ведаю чаму, магчыма, не даспаў ці нешта яшчэ. Вось, і такім чынам сумна было. Вось, проста выконваў задачы гэтага, як мы і сёння. Я там выканаў адзін толькі Concrete Jungle, але гэта не надало ніякіх сілаў, каб павысіць настрой і працягваць стрыміць. Карацей, Анна зайшла, трохі падняла настрой, і акурат такі разам з ёю, там праз некалькі хвілінаў з'явіўся нейкі чалавек, які, ну, тупо зайшоў, вылецела. Літаральна там хвілінка была і ўсё. Так што, такое сабе, карацей кажучы. Так, сёння трошачкі мы змянілі плейліст. Мінула мне падабаецца, калі што, вось, але вырашыў паспрабаваць нешта новае, каб трошкі разнастаіць наш фон, што яшчэ гэта можа азначаць, каб было трошачкі разнастайней. Не спадабаецца, шчыра кажу, такое сабе гэты плейліст, не вельмі спадабаюцца, такія вельмі рэдка з'яўляюцца мелодыі, якія захопліваюць. Няхай так будзе, захопліваюць, і ты там сабе нешта марнычыш пад нос. Вось, такім чынам, што верагодні заўтра ўжо вернемся да першаснага, але адно але. Заўтра, магчыма, стрымаў не будзе, таму што мне яшчэ не забыцца бы толькі, слухайце, зараз я лепей запішу сабе.
Я гэта лепей запишу сабе, бо трэба мне позвоніць у адную установу. Вось так. Каб завтра заняться одной справой. Звони у БЦО. Это для того, как провести исследование одно. Стогоднее обследование, то бок. Это ничего такого нема ў гэтым. Просто некие моменты трэба кантраляваць. Вось гэта завтра і намагаюся зрабіць. Вось, таким чынам завтра, магчыма, не будзе, але гэта не падстава для того, каб не працаваць. Гэта падстава акурат-такі для того, каб зняць чарговае відэа па Ghost of Tsushima. Калі я сёння выпускаю відэа, то завтра ўжо можна брацца за наступнае. Вось, і рабіць наступны ролик. Вось так. Так што на гэтым тыдні, магчыма, выйдзе ўжо ажно 2 ролика па Ghost of Tsushima. Так, що-то у нас стаміна тає. О, поглядіть, 732 кілометри, а ажно 12 годин малює нам. А я лічу, що тут каля 1000 кілометрів усе ж таки буде. Ну, нехай так. Так, гэта мы дзе, вогуле? В якім гэта горадзе? Што за горад? Я пропустил. З'едь другим з'їздом. О, блядь. Ой, курва мать, как тебе черти драли, как ты в плоти задушился, как ты, блядь, серал водой все життя свое остатнее. Напужаў, паскуда. Нават забыўся, што хацеў казаць, а магчыма і нічога. Магчыма і нічога. Будзем сабе патроху ехаць, слухаць музыку. Вось, і глядзець на зоркі, пакуль мы не выехалі з гэтай ёбанай Расіі. Не ведаю чаму, але раздражняе гэтая Расія. Трэба будзе на гэтых выходных, якія ў нас маюцца быць на гэтым тыдні, закрыць Расію гэта, больш сюды не вяртацца. Каб у яе было 100% адкрыццё мапы для Pathfinder'аў і больш не вяртацца сюды ў гэты рэгіён. Але што на мінулых выходных я выканаў 100% адкрыцця Чэхіі. На жаль, пасля абнаўлення 1.50 у Швейцарыі стала 0%. Вось, тому што я там не ездзіў, ніякіх заказаў там нема, і ввогуле ніякіх індывідуальных якіх-небудзь такіх дасягненняў там не маецца ў Швейцарыі, але можна будзе ўсё роўна пакатацца. Вось, ці праз яе, ці паўз яе, неведама. Не ведаю, што дакладна, але ўсё ж такі паадкрываць усё, зрабіць гэта 100% з нуля. А скончыць я Pathfinder маю на ўвазе, то бок, каб усё ў гэтым свеце гульнявым было адкрыта на 100%, скончыць усё ж такі я буду хачу Польшчай, і рабіць гэта буду на стрыме, магчыма, не на адным, працей паглядзім. Skręć w prawo. А яшчэ можа быць, слухайце, Швейцарыю. Швейцарыю таксама можна будзе паадкрываць на стрымы, таму што, калі не памыляюся, там даволі шмат месцаў такіх фотаздымачных будзе. Я лічу, што магчыма, што адбудзецца такое, што будзем ездзіць па прыгожых месцах, фотаграфавацца, ну і гэтак далей. Магчыма, гэта будзе цікава паглядзець на гэта.
На горы мне дакладна прыемна глядзець, на мора, на горы. Усё гэта выглядае вельмі як бы гэта ненатуральна. Не, гэта не натуральна, гэта натхняльна, магчыма. Магчыма, натхняльна. Магчыма, матывавальна. Во. Гэта хутчэй за ўсё матывуе, бо не ведаю, як вы, шановныя гледачы, але калі я упершыню ў сваім жыцці апынуўся ў гарах, гэта зараджае вельмі моцным такім пазітыўным настроем, таму што горы ты сабе параўноўваеш з гарамі, разумееш, што гэтая фармацыя ці структура, якая сёння выдаецца з зямлі на такую вышыню, яна сфармавалася на працягу мільёнаў гадоў, і ў параўнанні з гэтым ты зусім маленечкая пясчынка у велізарнай пустыні, якая называецца прырода ці планета Земля. І ты разумееш, колькі табе трэба высілкам, чаму гэта натхняльна ці матывавальна, таму што ты разумееш, што тебе патрабуецца вельмі мноства высілкаў, што ты нешта нават са сваім як гэта невызначальным памерам сваім паварнанні з гэтымі гарамі, ты ўсё ж такі у стане зрабіць мноства рэчаў. Так. Ты можаш забрацца на гэтыя горы, ты можаш прарыць праз іх тунэль, прыкласці дарогу, ну і гэтак далей. Працей. Там па нямонні было напісана. Што? Мне ўжо нравіцца Беларусь паўсюль. Аж у Літве. Так, у Літве. Там што, па нямонні? Насамрэч было па нямонні. І што сабе? Тыр-ты-тым. Нешта нас доўга трымаюць. Так, калі што, у нас на рахунку 3,7 мільёнаў даляраў, але гэта я зрабіў толькі дзеля таго, каб выканаць спакойна Cattle Drive і Like a Farmer дасягненне, таму што там спатрэбіцца купляць гаражы ў іншых гарадах, ну, разумееце, так? Каб тэлепартавацца ў іх і браць заказ адразу ж, як яго бачыш. Ну, на той выпадак, канешне, калі там нема гаражоў. Вось, можна, канешне, будзе купіць гаражы, калі што, слухайце, насамрэч 3,7 мільёнаў гэта даволі шмат, але... Няхай будзе, што нам з гэтага? Няхай будзе. Мой прыбытак, які атрымліваю зараз ад гаражоў, ён даволі высокі. Калі вось за адзін дзень у мяне там 500 000 ёсць, то чого тут не трэба. Прабачце, там нехта мне піша ў тэлефон, я зараз пагляжу толькі адным вочкам. Хто гэта і на што гэта? Ой-ой-ой. Тут нават не одна асоба мне ўжо напісала чамусьці. Ой, бляха-муха. Гэтыя дзеці, яны могуць да інфаркту давесці.
М-м-м. Так, все, спадзяюся, што больш ніхто мяне не будзе адцягваць ад гульні. Паехалі далей. У нас па стаміне яшчэ там каля 15%. Ну нармалёва, 640 кілометраў гэта будзе хуценька. Дарэчы, калі ў нас кірылічны шрыфт маецца, то ў нас ёсць баг з адбіваннем ці паказам нармальных лічбаў і кіламетраў на гадзіну. Так, то бок вось зараз у нас 94, нам трэба разагнацца да 100. На лацінскай мове ўсё нармалёва, бачыце, 105, 106. Ніякіх табе праблемаў з паказваннем ці... Господи, як гэта? Нават па-расейску забыўся. Display numbers. Trzymaj się lewej strony. Kurwa мать, што гэта з галавой дзеецца такое? Карацей, на латыні няма ніякіх багаў, на кірыліцы ёсць. Гэта, я так разумею, праблема шрифта, падтрымкі шрифта кірыліцы. Jedź pierwszym zjazdem. Таму што хіба што змяняецца тады ў такім разе ягоны так званы боксінг. Zjedź z ronda. Ох, нішто собі, бачылі, як адмалявалася паліўная станцыя. Зненацку така хоба і з'явілася. Эй, нешта я тут правафліў, трэба было б заехаць заправіцца. Давайте знойдзем, дзе у нас наступная, ці далёка яна. Яна даволі далёка. Ой, вельмі далёка. Оу, хапіла б толькі мне. Хапіла б мне толькі паліва да стаміны, каб даехаць да яе, слухайце. Але ехаць надо, слухайце, 9 гадзін за один раз на такое собі праехаць не хачу. Зараз будзем ехаць на сіненькай стаміны, потым на чырвоненькай, але вось паліва трэба было б заліць. Там уже мы доехали. Так, тут Trzymaj się направо. prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, аварійненька. Зустрілися двоє. Дякую Богу, что дорога не перекрыта была. Я уже давно по Германии не ездил. Уже призвычаюсь до того, что тут, коли авария некая отбывается, то никто дорогу не перекрывает. А вот коли катаешься по Германии, то там, не дай боже, коли нехто там упишется куда-нибудь. Так, слухайте, меня посетила такая думка. Добре, зараз червоне, колькі у мене запас ходу тут есть. Ведаеце, што яка думка зараз посетила? Трэба ехаць не ляцець адным словом, бо я тогда выходжу за межы гэтай зелёнай зоны перастання паліва. Разумееце, то бок мне лепей ехаць зараз па правілах, тому што гэты указальнік тахометра, бачыце, які там вось справа на панелі прыборнай знаходзіцца, ён
калі я еду па правілах, ён знаходзіцца ў зялёнай зоне. Пазначае, што ён карыстае менш паліва. І такім чынам мы дацягнем да тае паліўнай станцыі, і ўсё будзе добра, карацей кажучы. Ну, мне так падаецца. А калі што, вызовем гэтую падтрымку, якая Trzymaj się ёсць у prawej гэтай гульні, нас заправіць, поедзем далей. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Tak. Ryga uпереди. Чому приїхали без червоного світла, це добре. Вчора, коли що прийшлося аж на 2 рази прилітати її на червоне світло. Ну то воно вже загорелося, але ще не закрилося, і я на повній худкості проскокував през це. Так, уже позяхаю. Не. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Чекай, хлопче, ще рано. Jeszcze rano позяхать, нельга. Zjedź z ronda. У нас jeszcze доволі шмат. Ну вось мы почервонели. Тут у нас зона відпочинку. Але не та, яка нам потрібна. Нам потрібна каля палівної станції, каб ми могли заправитися і спокійно поїхати далі, почивши. Зараз ми підключимо наш круїз-контроль і ще раз поглянемо на мапу. Ось, ми тут зовсім... Ёсць. Не, тут повинен бути, слухайте, ми вже зовсім побач з гэтай палівнай станції, тому повинна там бути зона відпочинку. Я ж бачу, що там нечто такое синенькое виглядає з зеленої іконки, я маю на увазі палівної станції. Так, мы уже у Латвии. Лабвакар полетал латышский. Лабвакар. Так. Ну, уже приехали. Ну что это такое, ну? Ось, наступне, так? Наступне тут не бачу нічого. Перекриваю все. Ну, повинна бути тут зона відпочинку. О, справа боку. Ось вона. Ale tam mieliśmy Ej, nieważne, nie znajdę skuli, nową baba. trasę. Заправляемся и отпочиваем. Тут сюди, а потім сюди. Ну? Не даш. Ага. Добре, треба ніяк причеп гэты сюди усталяваць.
Давай, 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 давай. Ось мы так тебе. Ага, добре йдеш. Ось і все, ми нормальово так паркуємося, слухайте. Як у навчальній школі. Бачите? Ха! Готово, профессионализм. Ай, единое только... Что? Единое только, что уже вечер, и придется у нашей ехать. А я это не вельми люблю. Тут чистерно. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Добре, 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 ёсть. Поехали себе спокойно. У нас есть 464 километра напереди. Нам адміряють 7 годин, амаль 8 годин, каб доставить. Вольного часу. Ну, поглядим, колькі гэта сапраўды возьме часу. Мне падаецца, штосьці каля 40 хвілінаў будзе, не больш. Хацелася б, каб 30 рэальнага Jedź часу. prosto. Так. Калі не памыляюсь, у Латвіі мы будзем пераязджаць мяжу з Расіі, то бок ехаць далей ўжо па Расіі. Недалёка ад Пскова, Trzymaj się праз сам prawej Псков. strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Якое небо прыгожае. Гэта не ноч, гэта раніца, я дурень. Ага. Бок мы не ноччу будзем ехаць. Вельмі добра. Я думаю, чаго такое небо прыгожае? Звычайна ўвечары на тут меней прыгожа выглядае. Так, наперадзе кольцо. Трохі збавім, і мы ўжо на мяжы. Na rondzie zjedź Мы drugim ўжо на zjazdem. мяшы, мы ўжо тут побач. А, не, гэта не мяжа, гэта рыская гідраэлектрастанцыя. Гэта відэокат-сцэна, гэта трохі пра іншае. Мне падалося, што мы ўжо наблізіліся да мяжы. Сонейка ўстае. Добрай раніцы табе. Такі даволі востры паварот. Добра, што нікога не было на супрацьлеглым пасе. Ём, зноў выязджаем пад сонейка. Зноў прыгажосць. Ай, ляпота. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Прыгожую гульню зрабілі. Прыемна гуляць у такое. Zjedź z ronda. Ну, глядзі вы. За воблакам схавалася сонейка. І так свеціць прыемна. Як у жыцці амаль што. Толькі што не грэе. Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony. Tak. Ну и что вы едете пары тут? М? Заняли всю дорогу, едут себе. Ну что ты робишь, паскудник? Вот ты погляди на его. Засранец. Jedź prosto. Аж ну 3 тягачі їдуть. 4. Поспробую. Ризикнем трохи. О, ну тут нават не толькі 4 тягачі, тут і яшчэ легковый транспорт едзе. А мы стоим тут. Так что погляди, а? Чыгунка. Чыгунка, чыгунка. Все? Подымай. Ой, бобра, добре, що нікого не було на суперслеглім пасі. Ой, добре. Шанцевало трошки, їдайте. Помогли б тут застраць трошки, каб раз'ехацца з усім гэтым барахлом. Нешта я бачу, у мяне кола чырвонае, а дзе я ўжо страціў хпхі свае? Я уже забыўся, трэба будзе Trzymaj się адрамантавацца. lewej strony. У лузі, напэўна, не будзе там магчымасці адрамантавацца, але недзе там у Калінінградзе магчыма. She my do or die, my bonafide, my up when I'm down, she's always beside me, she makes me feel 270 кілометрів засталося, ми зусім побач, зусім нічого не засталося. Амаль што. she's on the same, she's such a rare type, she's far from plain, 270 кілометрів, ну гэта каля 9 хвілінаў рэальнага часу. Звычайна. Але тут мяжа будзе яшчэ. Бо гэта будзе запавольванне такое якаснае. А там яшчэ і Расія з іх пераездамі праз гарады. О,
Ну, няхай 15 хвілінаў гэта будзе. Давайте замеряем. І паглядзім усё ж такі колькі гэта зойме часу. Зараз 38 хвілінаў, а таму паглядзім. Калі давязем, колькі будзе хвілінаў. Калі не забудуся. Конечно ж. Будем ехать на полницу, баки полные, импеты полные штаны. Тому просто тиснем педаль у подлогу и летим на низким изровне. Что это? Ой, полицейские стоять. Что это стоите? Снова сябры сустрэліся на дорозе. Ой, нечто я позихать уже стал. Так. Вось зараз еду себе і думаю, монтую гэтае відэо ўжо за 8 гадзінаў пераскочыла там высілкаў гэтых, яшчэ дадайце 2 гадзіны, каб адсняць гэты матэрыял. 8 дадайце, каб перавесці яго, даваць цифры. Ці зойдзе гэтае відэо каму-небудзь? Трэба будзе, ведаеце, паглядзець статыстыку. Хочацца, каб зайшло, хочацца, каб знайшліся тыя людзі, якім неабыякавыя да беларускай мовы і да геймінгу ў цэлым. Каб ім было таксама, як і мне цікава і гуляць на беларускай, і чуць беларускую, карацей кажучы, і ствараць контент, і карыстацца гэтым контентам таксама. Я яго не зачапіў, усё бачыў, што было ў рамах закону. Все это лухта. Придумали тут штраф 400 евро. Jedź prosto. Ось і мяжа. А вось і мяжа. 170 кілометрів, то бок 6 хвилинов. Глядим. Przygotuj się do skrętu w lewo. Замоцно. Добре, проверка документов. Слухайте, а што калі у ближайшы час, бо сёння штосьці мне надакучыла ўжо гуляць у танке, у ближайшы час пастрыміць відэа Цушыма. А не, на гэтым тыдні не, дакладна не, паглядзім, як гэта будзе. Я зраблю ролик, выкладу яго. Skręć w lewo. Зраблю рекламную кампанію, каб людзі яго заўважылі, убачылі. На жаль, я не магу выбраць. Ці пусто было. Хацею, зраблю рекламную кампанію, каб ён у рэкамендацыі людзям трапляў, каб яны падпісваліся і гэтак далей. Ну, конечно ж, глядзелі, калі гэта магчыма і цікава для іх. Хацей, ну, трэба будзе зрабіць такую нармалёвую падводачку пад гэта, каб людзі адразу разумелі, для каго, для чаго гэты контент зроблены. Каб не было такого, што ўключылі, клікнулі, а потым такі, ай, блядь, беларуская. Ай, я хуй бяры. Не буду глядзець і ўслухацца. Няўжо мяне проста прапусцяць не праз какія там рэнтгены і гэтак далей. О, ніякіх тут паведамленняў не выскоквае, добра. О, гэта ўжо другі раз, калі мяне Przygotuj się do skrętu на w мяжы з lewo. Расеяй проста прапускаюць. Не абудзь галавы, Przeliczam trasę. не кажуць, ідзі на рэнтген, ідзі сюды, ідзі на агляд. Ці на дагляд, як там правільна, не ведаю. Роўна. Ты тупо губляеш час. Пакуль гэтыя кат-сцэны пройдуць, то і пакажуць, як гэта выглядае ўсё.
А мне што яна нахід не нужна. Як той бабцы інтэрнэт. Ну што, 160 кіламетраў? Колькі гэта будзе? Так, ужо прайшло 5 хвілінаў, калі што. Было 38, зараз 43 хвіліны. Мы зрэзалі 100 кіламетраў і мяжу праехалі. Што ты едзеш? Нібы на пахаванне нейкае, так, медленно ўжо. О, прывітанне, нехто да мяне завітаў на стрым. Спадзяюся, гэта Анна. Напішы паведамленне. Ці ты гэта, ці не ты. Будзем гуляць у гэтага Skrętu w prawo. кінатара. Анна ці не Ганна? Хто гэта прыйшоў? Skręć w prawo. Ну давай, не стой. Пакуль ты там пішаш ці не пішаш, не ведаю. Jedź prosto. Распавяду. Догнал. Карацей. Пішаш не... Навошта ён назад здае? Алло, навошта ўзад здаў? Едь уперед, галняк. Ну, зараз будзе трымаць мяне. Нарэшце. Карацей. Што я тут зараз раблю? Распавяду трошки табе, каб ты разумеў. Мы вязем груз у Лугу, у Расію, з Калінінграду. Гэта ў рамах дасягнення XQF Транзит. Там трэба з Калінінграду адвезці ў 5 гарадоў Расіі. Дакладней не ў 5 гарадоў Расіі, дакладней казаць 5 разоў вывезці з Калінінграду нейкі груз у нейкі горад Расіі. То бок не Калінінград, а іншы. Вось, мне засталося яшчэ тут Na rondzie зрабіць гэта 3 разы. Зараз давязем груз і будзе 2 разы. zjedź z ronda. Я вельмі спадзяюся, што сёння мы закрыем гэтую задачу, але трэба будзе глядзець на час, колькі гэта Przygotuj się do зойме, skrętu w lewo. бо хацелася б мне за 2 гадзіны ўсё зрабіць. Skręć w lewo. Вось, але мне падаецца, што гэта малаверагодна. Таму калі удасца, гэта будзе дакладна план максімум на сёння. Jedź prosto. Вось, таксама, калі ў нас няма заказу у Калінінградзе, каб адвезці ў іншы горад Расіі, то мы выконваем наступныя 2 задачы. Гэта Like a Fama і Cattle Drive. Do skrętu Як там w яно? prawo. Cattle Drive, так. Першае гэта адвезці на фермы груз, і якія знаходзяцца ў балтыйскіх краінах, то бок Фінляндыя, Эстонія, Латвія, Літва. Спіс у мяне ёсць, ён асобны, тому што там ажно 16, як ты бачыш, фермаў. Трэцяе Cattle Drive. Гэта 4 гарады. У гэтыя гарады, незалежна ад таго, куды там трэба везці, у якую кампанію, трэба завесці жывую жывёлу. Учора я спрабаваў знайсці заказ такога кшталту, але нічога не было. Увогуле. То бок, гэта мяне трошки здзівіла, Trzymaj się prawej то strony. ні ў адзін з 4 гарадоў не было заказу, але, ну, такое дасягненне ёсць у Steam, таму будзем спрабаваць яго выканаць калі-небудзь. Дакладна выканаем. Jedź prosto. Вось. Таму у нас алгарытм такі. Мы шукаем заказ у Калінінградзе. Skręć w lewo. Калі няма, шукаем заказ у адзін з 4 гарадоў Скандынавіі, то бок жывёлу гэтую жывую. І калі там нічога няма, то мы вязем нешта на ферму у балтыйскую краіну. Учора мы адвезлі у Нарву, так, у Нарва, Jedź prosto. эстонская Нарва. І такім чынам у нас зараз ёсць адзінка з 16. Ось, план такі.
Калі што, зараз яшчэ я адсочваю, колькі ў мяне часу пойдзе на выкананне гэтай задачы, таму што мы праязджаем праз Расію, тут вельмі медленно ўсё, як сможак, цягаешся па гэтых дарогах. І не вельмі прыемна, працікаеш, губляецца даволі шмат рэальнага часу. Вось, ужо на гэтая задача ў мяне ўшло колькі? Ну, паўгадзіны гэта 100%. Паўгадзіны гэта 100%, і наперадзе яшчэ, калі я гляджу на 131 кіламетр, то бок гэта павінна быць як мінімум 5 хвілінаў. Як мінімум 5 хвілінаў, то бок 35 хвілінаў. Паглядзім. Хацелася б, каб было хутчэй, таму што калі я закрыю гэтую задачу сёння, то разумееш, што ў мяне застанецца зусім немного дасягненняў, які я магу зрабіць у рамах гэтага DLC. DLC у мяне адное на дадзены момант, гэта Балтыка і Скандынавія. Вось, і мы наблізімся да набыцця наступнага DLC. Наступны DLC я хачу Балканы, ну, але як пойдзе, трэба будзе глядзець у Steam на зніжкі нейкія. Вось, магчыма, калі будзе хто ў чаціку, то падкажа, таму што ёсць вельмі мноства цікавых гэтых DLC, тыпу Viva la France, Італія, вось, то бок заходнюю Еўропу неяк разглядаць. Таксама мажліва. Усё мажліва, усё гэта будзе, але трошачкі пазней. Ну вось зноў побачыш, вось за гэтых гарадоў, гэтага трафіку хуткасць заўсёды яна ніжэйшая за 80 км. Ты дрочышся, як дурэнейкі па гэтых дарогах. Я не люблю Расію, не люблю расійскія дарогі. Але ўжо нічога не зробіш, дасягненне трэба выканаць, трэба закрыць, трэба забыць. На бліжэйшых выходных я планую па-за стрымамі гэта зрабіць, гэта адкрыць на 100% дарогу у Расіі, і гэта азначае, што мы наблізімся да выканання вельмі цяжкага дасягнення, якое называецца Pathfinder. Там павінна мапа быць адкрыта на 100%. Светавая мапа, я маю на ўвазе ўсяго свету. Зараз у нас гэта толькі выканана ў Великабрытаніі, у Люксембурзе і Чэхіі. Вось, гэта я таксама рабіў па-за стрымамі на выходных, калі быў час. Так. Мы ў якімсьці мястэчку лётаем тут. Ну што там, сустрэчся нехта і леціць, ну. Ты мне перашкадзіў. Разумееш? Паскуда. Так, паведамлення ніякага не з'явілася, таму гэта дакладна не Анна. Гэта нейкая другая асоба. Паўклівая, я так разумею. А магчыма, ўжо зліўся са стрыму. А YouTube дасюль яго паказвае, што ён ёсць. Карацей, паехалі патроху. Хуценька ўжо будем на месцы, таму што засталося 51 кілометр. Гэта вельмі добра, рух 9. І ў нас прайшло ўжо з апошняга апдэйту 10, 13, 14 хвілінаў. То бок, 1 хвілінка засталася. Так што, калі я і не згадаў, то памыліўся на хвілінку другую, не болей. Так, мы наближаемся до Лугі. У нас, як мы выязджалі, палова стаміны. Палова стаміны ўжо будзе. Trzymaj się prawej strony. Не ведаю, ці адпачываць, магчыма, адпачнем у Калінінградзе. Глядзім. Там яшчэ трэба да майстэрні заехаць, каб адрамантавацца. О, нешта там кола у нас чырвонае на іконцы цягача. Ай-яй-яй, за хутка. Луга. Мы приехали, Луга.
тут у нас... Что у нас? Тут у нас кольцо. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Чакай. Глядите, які культурно. Почакав, пропустив. Правильно. Я тягач, я великий, мене треба пропускати. Zjedź z ronda. Ой-ой-ой-ой-ой. Паскуда, как ты сдох? Как ты жидким срам усё жыццё? Пашкодзіў мне прычэп. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Є-є-є. Zjedź z ronda. Слухайте. Не, помилка ўсё ж таки адбылася такая нармалёвая. Замест 15 хвілінаў я ехаў сюды ўжо 16 хвілінаў. Бо я яшчэ не Przygotuj даехаў. się do skrętu w lewo. А гэта азначае, што ну, лічы 17 хвілінаў. О, Skręć w lewo. трафік яшчэ горшы, ніж я сабе думаў. To była miła przejażdżka. Не, баба, усё, прыехалі. Раздупляйся, добра. 3 з 5 ёсць. Ёсць. Нарэшце. Зараз мы гэта адразу і адзначым. Сюды хадзі, АБС-ка, сюды. Дзе наша АБС-ка? А гэта не тое, а вось гэта таксама не тое. І гэта не тое. А вот это, вось гэта тое. Таким чынам пішам 3 з 5. Жмем ОК, ціснем ОК, пробачьте. Вяртаемся до стрыму. І... не то я выбраў. Так. Зараз тое. І што, мы зноўку глядзім, ці ёсць заказ у Калінінградзе. Зноўку шукаем гэтае самае заданне. Латвія, Швецыя, Данія, гэта не Данія, прабачце, гэта Deutschland, ці як і Нямецчына. Літва, Петербург. Добра, а яшчэ ёсць куды-небудзь далёка дастаткова? Каб у Пскоў было б значна лягчэй. Конечно, няма. За дурніца. Ruszajmy. Куды ты Szukanie уже nowej рушиш? trasy. Чакай, ты ж не телепортовалася, а уже ти рушаєш. Калінінград, дзе ён? До речі, у мяне зараз ангельскамоўны інтэрфейс. Гэта толькі дзеля таго, што трэба шукаць Obliczanie nowej trasy. грады. Калі мы дастаўляем у які-небудзь балтыйскі горад, ці скандынаўскі, вось гэты скаціну, так, жывую, ці то дастаўку нейкую робім на ферму, то там трэба шукаць па гараду. Ну, забіваць у... Прабач, не забіваць, гэта не тое. Трэба ўбіць назву гораду ў пошук. Skręć І w lewo. такім чынам можна знайсці гэтую замову. Przygotuj się do skrętu w lewo. Так, у нас стаміны зусім нема. Мы далёка так не поедем. Ну, будем адпачываць ужо, калі адвязем у Петербург. Накладзенне ў Петербург, па дарозе ў Петербург, гэта будзе адзін раз, а другі раз уже калі даставім в Петербурзе. Магчыма, там на месцы уже і адпачнем. На рахунку тым часам 4,2 мільёны. Мы багацеем. Хаця, а ці можна ўвогуле назбіраць столькі грошай, каб яны лічбай не ўмесціліся на то месца, дзе вось яно даступнае. Каб вось гэтыя 30 хвілінаў, якія там паказваюцца апошнімі, яны такі ўпіраліся ў гэты значок еўра. Што будзе? Я, калі што не тэсціроўшчык, але мне вельмі цікава было б на гэта паглядзець. Што з гэтага будзе? Przygotuj się do skrętu w prawo.
Клуб ананімних алкоголіків. Привітання тобі, привітання. Skręć w prawo. Цікава ця назва. А сколь ти сам? До речі, коли будеш писати, то пам'ятай, коли ласочка, що затримка на стрімі коли 20 секундів, бо ABS має таку дефолтну настройку. Я ще не ведаю, як її позбитися, але все ж таки твоє повідомлення буде бачно не тільки через 20 секунд. Не раніше. Jedź prosto. Прости, далеко наша замова гэта ляжыць недзе. Калі я не памыляюся, я ўвогуле тут не быў ні разу. Бачыце, там усё Przygotuj się szare do u tym boku. skrętu w prawo. А не, тут жоўтая. Skręć w prawo. То бок тут я быў. Чыгунка. Ну что, постоим трохи. Постоим. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Так. Чаму яны на кольцах пропускаюць? Што гэта за налады такія ў гульні? Zjedź z ronda. Трэба будзе звярнуцца да распрацоўшчыкаў, запытацца, дзе яны жывуць, што ў іх на колах, W prawo. на гэтых кольцах, як гэта, Skręć не w prawo, пасіўны, a następnie skręć w prawo. а прыярытэту не маюць. Таму па ўсяму свету на кольцах прыярытэт, а ў гэтай гульні наадварот. Мы на месцы. Jesteś w celu. Дзе моя замова? Do roboty. Яна недзе тут? Ага. Так, што мы везем увогуле? Лера, смецце нейкае. Do dzieła. Так, узялі, паехалі. Давай, зусім мала стаміны засталося, трэба неяк вырвацца з гэтага Калінінграду. Я 200 хутчэй. На Прыбалтыку, там адпачываць хаця б ездзе. А тут у Расіі недзе. Нема дзе начаваць нармалёвых такіх поінтаў, трэба будзе звяртаць за шляху. Skręć w lewo. І шукаць гэтую зону адпачынку. Балкан Транс. Гэта што, поўны аўтобус трансаў ці што? Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Давай, хутчэй. 900, да блин, зноў чыгунка гэтая, ну. Каб вас чэрці дралі. Скуль ён там паедзе? А вось ён справа. Ну, дэталізацыя, слухайце, вельмі прыемная, правда? What's holding you down? I ain't like others.
Все выглядае так нармалёва, як у сапраўдным жыцці, маю на ўвазе. То бок, калі ўжо цягнік, то цягнік расійскі. Калі ты на заходніх краінах ездзіш, то будзе цягнік заходні. Przygotuj się do skrętu w lewo. Дэталізаваная гульня, прыемна. Прыемна гуляць у такое, слухайце. Так. Як у школцы. Паглядзелі налево, паглядзелі направо. Няма нікога, можна ехаць. Jedź prosto. Jedź prosto. Так, зараз пагляджу, ці далёка нам да мяжы ехаць. Ці хопіць у нас стаміны, ці трэба шукаць нешта. Слухайце, ну магчыма хопіць. Магчыма хопіць. Мяжа тут. Зона адпачынку. Зона адпачынку, ці далёка яна? Такого далёка. Давайте паглядзім. Трэба ляцець, а можа пабачым на месцы, як оно спраўдзіцца ці не спраўдзіцца. Джун. Стаміны засталося каля 15%. Ну то... Калі я не памыляюсь, у гэтага павінна хапіць на кіламетраў 300 шляху. Летутенька так. Гэта азначае, што мы дакладна праз мяжу пераедзем. Skręć w lewo. І ўжо там, на заходнееўрапейскай мяжы, пабачце, краінах, і знойдзем усё, што нам трэба, каб адпачыць. Слухай, я толькі зараз дачытаў до конца твой нік, гэта ж К. Trzymaj się prawej Это у strony, тебя a такая, następnie idź dalej. як гэта, абрэвіатура. Каб атрымалася імя гэтага удава. Гэта ж удав быў, Мауглі. Мудры К. Jedź prosto. Нават не буду тармазіць. Але разым. Так, і там поворот направо, ну... І тут гэтыя двоих едуць. Гэтага ўжо не паспею аперадзіць. Буду сюды не Trzymaj клінівацца się паміж prawej імі. strony, a następnie zjedź w prawo. Агронорд. Скандынаўская нейкая ежа. Zjedź w prawo. Коўна. Там, оказывается, гэта поворот на Jedź Коўна. prosto.
Так, у нас яшчэ там 10% ёсць стаміны гэтай, каб даехаць. Я ўсё больш упэўнены, што, сука, ён ззаду. Толькі ён жыцця не дасць. Ён так і будзе мандаты выпісваць. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Спадзяюся, гэты мент за мной не паедзе. Ён паедзе прама. Так? Так, ён паехаў прама, добра. Таму можна зноў педалю падлогу і ляцець, як мага хутчэй. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź. Не. Добре, што не сутыкнуліся хаця б. Я кожны раз забываюся на тое, што тут прыярытэту у цябе няма на гэтым кальцэ. Кожны раз. З аднаго боку і прызвычаецца ўжо павінен быў, а з другого боку, як я тады буду ездзіць па горадзе, ўласна, на сваёй машыне. Буду саступаць усім, што за дурніца. Так, там яшчэ кропелька ёсць шэрая. Павінны даехаць да мяжы, праехаць праз мяжу, і там ужо будзе зона адпачынку. 815 кіламетраў усяго. Даволі шмат, даволі шмат. Амаль не ўляцеў у плот. Дарэчы, у маім жыцці быў адзін выпадак. Гэта было каля маёй бабулі, то бок быў таксама такі скрыжаванне было, як яно, Т-абразнае скрыжаванне называецца. І акурат такі цягач ляцеў дастаткова хутка, і яму трэба было паварочваць налева, а ён не павярнуў, яго тупо панесла. Яго тупо панесла і праз плот у хату убіўся. Эй! Што гэта такое? Працей і праз плот гэту хату там на паўметра, мо нават і на метр гэтую хату збіў. Ну, то бок, з фундаменту знёс. Дзякуй Богу, што ніхто не загінуў тады. Бо бабуля, не моя, дзякуй Богу, а іншая бабуля. Яна спала ў пакоі далёка ад сцяны, то бок. Уся будыніна на метр з'ехала. Вось, і, карацей кажучы, нават кіроўца не пашкодзіў сабе. Ну, то бок, усё, што было пашкоджана, гэтая маёмасць. Вось, то бок, хата і цягач разам з грузам. Вось, але такія выпадкі, карацей кажучы, існуюць на нашай планеце. Калі хаты цягачамі зносяць. Ну, вось мы на мяжы, і мы яшчэ сіненькія, добра. Зараз трошкі згубім часу на гэтай мяжы, але ўсё ж такі хуценька даедзем до нашай мэтавай кропкі. Skręć w lewo.
Так, документики, колесишко проверяйте. Але будьте ласкавы, хутчэй проверяйте. О, дякую. Не замарудзілі, добра атрымалася. Ух, прожость, вода, сонейка. Так. Зараз мяжа, чия гэта? Літоўская мяжа. Мы ж у Калінінградзе былі. Давай, хлопче, едь. Едь, што марудзіш, як зможаш. Едь, кажу. Ты разумееш, ты мне перашкаджаеш? Я вот час с тобой губляю. Марудзіла. Так. Ладно. Ну вось мы дакладна прыехалі ў той час, калі нам і трэба. Таму што зараз мы пачырванеем ўжо праз некалькі секундаў. Але персанаж павінен пачаць пазяхаць першы. Ён спачатку пазяхне, а потым мы ўжо будем трохи хвалявацца за то, ці паспеем ці не. Ну вось, першае пазяханне ўжо ёсць. Так, давай хутчэй. Бо зараз стане стаміна чырвонай ўжо. Калі не памыляюсь, у нас там каля соткі кіламетраў трэба прыляцець да першай зоны адпачынку. На супрацьлеглым пасе нікога няма, таму да чорта гэтае правіла, гэтыя ліміты, паехалі. І улева. Ой, спадзяюся, нікога не будзе. Так, нікога няма. Зараз вёсачка, яны будуць запавольвацца, а я буду ляцець для сябе далей. Так, мы ўжо чырвоныя, калі што, калі гэта каму цікава. Вай, ляцім нібы дурныя. Trzymaj się lewej strony. Левой стороны? Что? Курва мать. Блядь, вот упершиню меня так. Это я так упершиню ў сваім жыцці. І ў гэтай гульні. Na rondzie zjedź pierwszym Трэба zjazdem. было паглядзець на мінімапу. А, вось яна заправка. Перадзе. Вось яна моя родненькая. Zjedź І ти сюди так само, ну ладно. Ну, спяшацца нам няма чаго. Нам трэба толькі да адпачынку дапаўзці і спакойна паспаць. А уже 700 километров мы доедем с Лясну. Ну так, я ж бачу, что оно червоное. Я ж бачу. Так. А где тут будет зона отпочинка у нас? Ось она. Ось она, родненькая. И мы прочинаемся ночью. Эх, Лера, вас бери. Не люблю ночью ездить.
Ну, чи нічога не бачна. А мы, калі што, у Петербурзе будзем. Там ёсць на што паглядзець. Амаль што адзін расійскі горад, дзе што хоць што-небудзь ёсць, што паўзірацца можна. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Ось зноўку нічога не дзеецца на экране, толькі едзеш па гэтай дарозе, але трэба ўперацца ў гэты манітор, каб нічога не прапусціць, бо нічога не бачна. Дзякуй Богу, у мяне яшчэ акно закрытае, так што ані кропелькі святла не пранікае сюды. То бок на гэтым цёмным маніторы ўжо значна лепей было ўсё разглядаць. Параўнанне, напрыклад, з першымі стрымамі, калі ў мяне было акно толькі з гэтымі сферанкамі. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. І ўвесь свет, усё святло, які выдае нашае сонейка, яно ўсё пранікала ў комнату. А зараз у мяне такое выражанне, нібы я ў пячоры сяжу нейкай, ведаеце? Ну вось, і зато я ўсё бачу, усё, што на маніторы дзеецца. Так. У мяне рухавік магутні за твой. Бачиш? О, форсаж. Галоўнае, гэта сям'я. Бачыў? Ха! Не звязвайся з Дамінікам Торетто на цірачы. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się prawej strony. Трэба і на за мінімапай сачыць, і за дарогай сачыць. Такое себе напружвае трошки, ведаеце? Добра, што нема дажджу. Бо калі б быў дождж, было б зусім кепска. Так, ты хто? Ну добра, што не мент. Але насамрэч усё роўна зараз, тому што нам налево паварочваць. Мент, не мент, усё роўна збаўляць. Збаўляць хаду і хуткасць. Skręć w lewo. Я направо, я налево, добра. Разабраліся. Там чыгунка, а зноўку ж. Так хлопец уже, што так много чыгунак у нас? Нават я б сказаў, зашмат. Не тое, как шмат, а зашмат. Ну і што мы чакаем? Ой, курыска, як гэта бянтэжыць.
Then you said, all I ever wanted was to love like this. All I ever needed was to feel like something more than a closed door flat on the floor. I can offer І so much губляємо час, хлопці. Губляємо час. ease. All I ever needed О, нарешті він їде. my feet. 'Cause I believe А ну-ка, ми ж у Литві зараз. І на російські подобно. А зато й вагони інші. Я, коли что, на техниках литовских не ездил ни разу. О, добре, поехали. Поехали. Что за реакция такая? У тебя что, мать детей уже? Сколь такая реакция? Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Так, 8 межа з Латвії. Добре, ми вже каля Латвії. І напереді ще 590 км, амаль 600, а 600 км гэта паўгадзіны дакладна. Потому што па гэтых дарогах будзе паўгадзіны 100%. Калі ў мяне 16-17 гадзінаў заняло там колькі, 270 км, то тут паўгадзіны гэта дакладна будзе. Паглядзім, короче, не хацелася паўгадзіны гуляць. Бо магчыма было яшчэ і 5-е выканаць, а хто яго ведае? Ну паглядзім, короче, трэба глядзець на час, які застанецца. І ўжо вырашаць па месцы. Ідзе ў сраку. 2000. Trzymaj się prawej strony. Так. Трохи лявее, то з'еду зараз. Jedź prosto. А ти не мог ранее включить їх, щоб я бачив? Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Так. У правий бок. Zjedź w prawo. Що тут у нас? Хто тут хамує? А ну-ка. Давай нормальово їхать. Я зараз засну. Ну давай вже перекидуйся на інший пас. Ось так. Ой, упереди кольцо, да, каб вас усіх разом. Сиди, дякую. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. І знов Ризька гідроелектростанція. О, гляньте. Світанок починається. Бачите? Сонейко встає. 2 години раніці. Калі што, там, дзе я жыву, гэта заўсёды ноч была. Чаму раніца так рана пачынаецца ў гэтай гульні, я не разумею.
Ну, але як уже пачынаецца, так пачынаецца. Добра. Менты. Ага. Яны самыя. Эх. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Так, світанак ужо ярчэй стаў, пакуль мы тут круціліся ўзад уперад па гэтых кольцах. Зараз яшчэ адно будзе. А тым часам світанак надрыняе. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Яшчэ сюды, яшчэ сюды. І сюды. Ага. Добра. Ну што, зараз ужо можна набіраць хуткасць, ці не? Хіба што не. Trzymaj się prawej strony. Чекай. Нам треба... Ага, дякую, що пускаєш. Пускай, хорошо. Нектарин. Нектарин, музыка. Кудысьці едзе гэты фрукт? Чакай, садавіна. Гэтая садавіна некуды едзе. Тек. Нормалёво набираем хуткость уже 110. Тут доволі довго у меня такая магчымасць будзе. А, не, там уже упереду я бачу. Два пасы зливаются в один. Ну, поглядим, як яно будзе. Мы самі пераскочим на сустрэчны, так разумею, пас. Мы уже по сустрэчцы поедем трошки. Что таки притамовать тут. Каб уписаться. Ну, а вось и світанок уже. Тоненько устає. Jedź prosto. Так, упереди так само есть два таких кепских поворота. Ці я не змогу нормалёво разгоняться. Придется тягнуться за гэтым автобусом. Некоторый час хотя бы. Что вы все захамовали зненацку-то? Чыгунка. Да и что? Я наш не червоная, что вы так? О, нормалёво мы, слухайте, уперлись сюда. А ну яшчэ. Ой, з горочки мы зараз хуткость наберем. Trzymaj się lewej strony. Давай, хлопец, спускай нас сюда. Нарешті мы всіх обогнали, можна упереться знову у педаль, у подлогу. Гнали.
370 кілометрів, у нас полова стаміна. Ну, краце, ми зараз у Петербург доставимо гэты груз, який ми везем. Яго пакінем, і нам трэба будзе адпачываць. Гэта 100%. Мы ўжо нават нікуды не зможам паехаць. А паглядзеўшы на час, то бок гэта палова будзе. Хіба што, ведаеце, ўсё ж такі мы везем апошні на сёння заказ. Гэта будзе на сёння апошні заказ, то бок яшчэ паўгадзіны. І я лепей скончу стрым, а мы выканаем гэта задачу заўтра. Дасягнення, не задачу, дасягнення атрымаем заўтра. Калі ўсё ж такі будзе на гэта воля Евротрак сімулятару, маю на увазе самому гульню. А не, тых будзем выконваць наступнае. Што тут? Дробязі гэта всё. Это... Что ты тут забыўся? А? На что ты тут едешь? Куды ты едешь? Иди злочинцев лови. Ты тут едешь куда-то. Палево только тратишь. Так, мы наближаемся до мяжи. Эта мяжа будет за Эстонией. Мы не про Эстонию не повели ехать, слушайте. Мы до России наближаемся. Плюс-минус, ну повинны уже. Мяжа. Так, мне подавалось, что там была іншая мяжа. Такая больш широкая дорога была, по ёй было зручнее ехать вельмі хутка. Что это такое? Ах, это ничего, это просто не зона машинка такая великая. Доехали, разъюй. Поехали далей. У нас свои задачи, свои справы. Як тебе позбавиться, скажи мне, калі ласка. Каб ты мне не перешкаджаў, каб ты мне ў спину мандатаў не писал. Можешь улево? Jedź prosto. И... Дякую. Так, а наперадзе сапраўды ўжо мяжа. Сапраўды ўжо мяжа. Jedź prosto. А тут один блокпост, только один. И мне придется чакать свои чарги тут, за им. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, проверяй. Хутчэй толькі, калі ласка. Добре, поехали далей. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так, аккуратненько, сюды, сюды, сюды. О, дякую Богу, тут больше пасов.
мне не прыйдзецца чакаць, пакуль ён пройдзе сваю працэдуру. Давай, пушчай. Пушчай мяне ўперад яго. Дзякую. І я спадзяюся, мяне на рэнтген ці на даследаванне дадатковае не адправіць. Ёсць такое. Вельмі добра. Не туды. Przygotuj się do Сука. skrętu w lewo. Яна ўсё ж таки мяне направіла сюды. Ах, ну, zgubiony czas znowu. W porządku. Znajdziemy inną trasę. Давайте хутчэй ўжо. І так уже дастаткова многа згубіў часу з вами. А колер цягача мне падабаецца, глядзіце. Шакаладны такі. Бронзово-шоколадный. Так, 280 километров. Амаль 20 хвілінаў. Obliczanie nowej trasy. Гэтыя 280 километров мяне адарвуць. Skręć w lewo. Пакуль мы доедем. Там у нас заняло 17 хвілін, каб доехать до Луги. Тут нам до Петербургу трэба доехать. Ой, чекайте, поправить кое-что трэба. Добре, протягиваем. А тут до Петербурга, то бок. Глядзі, яшчэ будзе паўгадзіны. Не дай бог, конечно, але гэта все магчыма в гэтай гульні, мне падаецца. Давай, хутенько, поехали. Топай. Уехали у Псков. Зараз тут будем циркаться некоторый час. А я же так хлопцы снова нас догнал. Оп. Skręć w prawo. Зараз. Что такое зараз? Зараз не теперь. Ну на что ты спынился, блядь, ёбаный тягач? Кто тебе спынял? Гэта аўтаматычная коробка, гэта выпрабаванне нейкае нерваў. Jedź prosto. Поехали. Так. Мы зноў обогнали гэтага хлопца на цягачы. Справа, лево, право. Сколько часу губляется по Na гэтых rondzie городах zjedź ездить? pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Przygotuj się do skrętu w lewo. Хаця у Хульгі ёсць магчымасць, Skręć w lewo. каб не прайсці. Не тое, каб пашпартны кантроль, а, напрыклад, вось ты вязеш нешта, тебе такія, ну давай на рэнтген, а потым кажуць, ну сорян, ідзеш да Jedź вязніцы. prosto. А? Ёсць такая магчымасць. Ці гэта просто такая фармальная працэдура, каб праходзіць мяжу.
То бок толькі час губляць, больш нічого. Prawo. Skręć w prawo. Ой, чыгунок тут. Тьма, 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 чыгунок. Чыгунок. Trzymaj się prawej strony, a Туди, następnie туди, сюди, idź dalej туди. prosto. Ну що, зараз ми виїжджаємо уже на шашу, так? Jedź prosto. Влево. Skręć w lewo. А тут некая белая машина, так, там нікого, можна їхати. Jedź prosto. Дык еду ж, дзяўчына, што ты ныеш заўсёды? Слухайце, у меня стаміны уже няма. Мне так падаецца, што я на чырвоненькім приеду ў Петербург. Не хотелось бы, конечно, так робить. Jedź prosto. Так. Ну ось на што ты так робіш? На што? На што гэтае западло мне? Рыга, рыга, рыга. Я уже стомился. Геть докладно апошні заказ. Не на 100%. Пойду себе ер уже разогравать, магчыма нешта будзе прыгатаваць. Поем смачно, дораблю ролик, выкладу яго на YouTube. Буду чакаць рэакцыі аўдыторыі, каб вы пагледзелі, падабалі, я спадзяюся. Падабалі і падпісаліся на канал, калі не падпісаны. Вельмі на гэта спадзяюся, каб аўдыторыя падрасла. Фу, я спажаўся, што гэта на супразлеглым пасе. Это, оказывается, некая такая знак, ці што гэта? Да, это знак. Так, так, так. Trzymaj się prawej strony. А на что? Что, злева нельга? Бачиш, машина едзе. Я злева об'еду. Jedź prosto. Як скажеш, але складана я ездить так само не умею. Ту-ту-ту, 170 километров осталось. Так, мы летим до Петербурга. Там хуткасная шаша, калі што. Там толькі ўжо, калі набліжаешься до складу, толькі там пачынаеш ужо ездзіць управо, лево, вверх і низ.
тым самым губляючы час. Тут можна будзе, падаецца мне, ўсё ж такі ляцець. Глядзім. Вельмі спадзяюся на гэта, таму што ў Лугу весці 20 хвілінаў было, што Петербург таксама 20 хвілінаў. 153 кіламетры, карацей. Спадзяюся на тое, што гэта будзе хуценька. Менш за 10 хвілінаў. Вельмі хочацца, каб гэта так было. Trzymaj się lewej strony. Ага, слухаюся, падпарадковваюся. Так, машинки едуць. Там на супрацьлеглым пасе хто-небудзь ёсць? Ёсць, прыйдзецца. А, нет, нема. Нема, ён тут, ага. А я тут. Ён тут, а я тут. Ляцім далей. Там поворот налево, пакуль што нема нікога. Добра. Пакуль вельмі добра атрымліваецца. Пакуль мы ляцім, не перашкаджаючы ні сябе, ні іншым. І атрымліваецца дастаткова хуценька. Так, тут трэба збавіць. Тут трэба трошки скінуць хуткасць. Або пісацца. І сюды зараз направо. Дзякуй Богу, нема дажджу. Сюды. Така неведома якая. Trzymaj się prawej strony. Так. Улево. А затым зноў паўправа. І там так само ўправа. Тым часам на рахунку у нас 4,8 мільёна еўра. Боже, ну хоць бы 1 мільёнчык у карманчык. А не. А, Лера, тебе бери, боже. Ой, перебужался. Аж на ногах холодело. І мандату нема, што? Я ж на чырвоны прыехаў, як гэта мандату нема? Ляцім 60 кілометрів. А ось і яна хуткасна шаша, якою я казав. Открыта простора. Лічу, що тут ті, хто мають Мазераті, Астон Мартін, Феррарі, Ламборгіні, усі льотають за 200. По подобной шашы у нас у Беларусі, калі што, нойчы камеры зафіксавалі Гелендваген. Конечно, он был на 4 кола перевод рух меў. Калі карацей, там было зусім дурная лічба. Ці то 277 км на гадзіну, ці то 307, штосьці такое. Я памятаю, гэта была сенсацыя, нават у газетах пісалі. Не тое, каб по інтэрнету гэта разышлося. Адзіная только розніца, што гэтая шаша ў Петербурзе яна праходзіць. У нас, калі што, не такія, у нас на 2 паласы. Тут 4 ў адным кірунку, а у нас 2 ў адным кірунку. Працяй, і небяспечнасць гэтага чалавека, які ляцеў каля 300 км на гадзіну, што гэтая дарога пролягала паўз вёску. Дзякуй Богу, ніхто не крыўджаны быў, ніхто не ранены і так далей, таму што выпадку не было. Але вось камера ў гэтай вёсцы зафіксавала такое парушэнне правілаў.
Вось. Хлопцы гэтага хацелі пазбавіць права ўязды, так? Права язды. На даволі далёкі тэрмін, ведаеце, там каля года, што ли, ці крымінала. Што не памятаю. Вось, але, конечно, так, парушэнне яно было унікальнае. І ў пэўнай ступені. А мы тут былі ўжо вельмі даўно, правда, але былі. НКХ. Przygotuj Ну się што, do вось мы на skrętu w месцы. prawo. Вось мы на месцы. На гадзінніку зараз 54 хвіліны, то бок. Калі шмат часу у нас заняла гэтая задача. Як я і думаў, у нас Конец все ж таки трасы. атрымаецца зрабіць 2 задачы, а не 3, таму што ўсе яны... Добра, 4 з 5. Усе яны аднялі каля гадзіны. На жаль, насамрэч, на жаль, таму што хацелася б усё ж таки закрыць гэтую мэту, звязаную з расійскім рынкам, увогуле з Расіяй, каб не вяртацца сюды і не губляць час на гэтых паскудных дарогах. Таму што і гарады не цікавыя. Адзінае толькі ёсць Петербург, да і той не заўсёды цікавы насамрэч. Так, што ў нас тут? Дзе музыка моя? Што ты сабе дазваляеш? А ну музыку давай. Так, музыка тыпу ідзе, але не ідзе. Краці, ну а што яшчэ ждаць? Чаго яшчэ жадаць на гэты конт? Мы скончылі, так, на сённяшні дзень усё гэта дастаўляць. Што нам трэба паглядзець? Стаміна якая ў мяне? Давайте паглядзім, ці ёсць яшчэ адзін заказ з Калінінграду. Так. Тут няма. Ну і зноўку вось у Петербург. Нішто сабе. Глядзіце, куды гэта. І гэта лічыцца Петербургам, але ён знаходзіцца бліжэй да Сасновага Бору. І мы праз Эстонію паедзем. Ну, ведаеце, колькі? 6 гадзінаў, 39 хвілінаў. А мы стаміўшись моцна. Не, Jedź bezpiecznie. трэба гэта лавіць, бо інакш зноўку нішто не будзе даступна пасля таго, як мы паспім. Зараз мы гэта і зробім. Мы проста возьмем груз. Так. Przeliczam trasę. Просто поедем, возьмем груз і на гэтым будзе ўсё. Так, колькі у нас? 13 кіламетраў. Стаміна у нас, канешне, ніякай. Дзякуй Богу, што не чырвоная. Але вось-вось яна ўжо пачырванее, мне падаецца. Skręć w lewo. Przygotuj się do Tak. skrętu w lewo. Улева, управа, улева, Skręć w управа. lewo. Ой, дзякуй, што гэта апошні раз уже я не пабачыў гэту дарогу. Толькі на выходных, калі буду выконваць Pathfinder. Trzymaj się prawej 100%, strony, то тады a яшчэ następnie пакручуся skręć тут. w А prawo. так, гэта ў межах выканання задачаў Skręć w prawo. апошні раз. Калі мы тут будзем ездзіць, бо ўжо надоела гэты паварот. Адзін і той самы шлях да замаўлення, якое ты ўзяў. Ну давай ўжо, харе, кожны раз адно і тое ж. Кожны раз прыязджаеш, і тут чырвонае. Так, што мы будзем рабіць? Ну вось мы зараз возьмем задачу. Так, недзе поедзем адпачываць. Знойдзем тут на гэтым самым месцы, іма на ўвазе у Калінінградзе, ці просто там па дарозе недзе. Гэта не важна. Вось, але дакладна мы возьмем і поедзем адпачываць. О, дарэчы, вось там
праз дарогу ад гэтага заводу, дзе мы зараз будзем адбіраць груз, там ёсць і адпачынак і майстэрня. Вось туды мы і перымся. Мы драмантуем Skręć w тыя lewo. чырвоныя колы, якія там вось вы бачыце на іконцы. І ў той же самы час станем на адпачынак. Przygotuj Так, się з do грузам, але як ёсць. І нам павінна, дарэчы, хапіць skrętu. A następnie аднаго сну, каб да чырвані гэтай з'явіцца на гэтай кропцы, на куды мы едзем там у Петербурзе, skręć каля w lewo. Сасновага бору, бо мы увесь час будзем ехаць па Балтыцы. Dotarłeś na miejsce. Так, Do яна не usłyszenia зусім następnym зручная, razem. каб ляцець там, але ўсё ж такі дарогі вальней, ніж у самой Расіі. Па Расіі ездзіць, і гэта такое сабе, ведаеце, здавальнення ніякага. Амаль што. Выкручваем. Выкручиваем, все так. Давай назад. Так, и есть. Okej, Dobra. ruszajmy. О, Анюта пришла. Привітання тобі, дорогая. Не лепей казати дороженькая, так? Ведаєш, яно приємніше гучить. Skręć. По-російську «дорогуша» звучить погано. Вельмі не падабаецца, а вось по-беларуску «дороженька» ўсё ж таки гучыць Jedź prosto. як по сэрцу. Ведаеш? Як твои справы сёння, раскажы? Бо мы, калі што, ўжо скончылі. Я зараз толькі паеду на адпачынак, і мы на гэтым скончым. Як бачыш, сёння да мяне заходзіў іншы нейкі хлопец. Прывітаўся тут і все такое, але больш нічого не пісаў. На жаль. Пасядзеў так хіба хвілін 40. Ale Podgledzieł i bardziej pojechał po swoich nieważne, sprawach. Znajdę nową trasę. Szukanie nowej trasy. Zawróć. Так, ремонт. О, у нас колы можно поменять. Заменить. 8000. Ого. А все ж таки рекомендую заменить колы. Ну добре. Нехай буде. Нехай буде. Мы сюда едем зараз. Вижу, что заходил. Ну, конечно, ты бачишь. Ну, я ж упевнений, что ты так само бачишь. Так, нам треба неяк тут вихитритися. Ми з прицепом тут устали. Нормальово так. Я, калі ты хочаш, могу яшчэ трохи посидзець. Не бачыш, на рахунку амаль 5 мільёнаў евро можна трошки по гэтым гаражамі позаймацца. То бок покупляць, абсталяванне і гэтак далей. Так, о, тут мы скончылі, добра. Добра, тут можна захавацца, ці патрэбна гэта. Судзен, я рашыла мой голас паслухаць. Дякую тебе вялікі. Каб мог, пацалаваў бы адразу. Карацей, калі паслухаць, то паслухай. Мы зараз будзем купляць гаражы за гэтыя грошы. За 5 мільёнаў можна купіць каля... Усяго можна купіць 5 гаражоў дакладна, але мы купім толькі 3, таму што на наступным стрымы мы выканаем X-Clave Transit, у нас засталася толькі одна дастаўка. Вось, і працягнем ужо рабіць дасягненні, якія патрабуюць гаражоў недакладна, але магчыма па ўсяму свету. Таму мы зараз будзем купляць. Я зараз пагляджу дзе. Чакай, я меў намер зрабіць гэта ў Скандынавіі, так, бо мы купілі ўжо тут
Я маю на ўвазе тут гэта што, чакай, Фінляндыя. Вось што гэта. Мне яшчэ таксама вось тут хацелася. Але не, я перадумаў, мы будзем купляць іх у балтыйскіх краінах, таму што на выходных, калі ў мяне будзе шанс, то я буду рабіць Pathfinder, то бок адкрываць усе шляхі, усе дарогі у Расіі. Так, там у мяне ёсць паўсюль гаражы, а потым будзем рабіць гэтае самае ў балтыйскіх краінах. Вось, таму мы будем купляць гаражы зараз тут, у Балтыцы. Так, ідзем у сервіс, купляем гаражы. І глядзі, у нас тут у Літве ўсё. О, дарэчы, у нас тут акурат 5 гаражоў можна купіць. А мы будем купляць толькі 3. Yes. Так, і зараз мы што робім? Мы наймаем кіроўцаў. Наймаць кіроўцаў, сюды хадзі. Чаму яны такія? Яны кепскія. Ай, каб цябе. Придзецца вось так рабіць трошкі даўжэй, але як ёсць. Мар'ян, хадзі сюды. Бачу па вачах, што ты хацела мне працаваць заўсёды. Так, і нейкі франак. Няхай будзе. Сюды. Цяпер нам трэба купіць цягачы. Якія цягачы можна купляць? Вольва. О, нормально. Вольва добры цягач. Недарагі і не танны. Затое надзейны. Адзін ёсць. Другі таксама давай. І трэці таксама сюды хадзі. Выдатна. І апошні гэта прычэпы. Прычэпы мы заўсёды купляем гэны. Так. З даставачкай. Каб усё было на месцы. І сюды, і вось так. Добра. Гэты гараж укамплектаваны. Пойдем до наступного. Тут не менеджер не патрэбны, а гэта купля гаражу. Так, пані Віжіс. Няхай будзе пані Віжіс. Не ведаю, што гэта за место такое. Ці добрае, ці злое. Але хай будзе. Себастьян, хадзі да мяне працаваць. Скарлет. Нішто сабе імя. Якуб, ось гэта чалавек амаль родны. Яська. Так, зноўку сюды, Вольва купляем. Так. Не, зачыні гэта. Ось так, ага. Вось так, пані Віжіс, добра. Першы ёсць, другі таксама ёсць, і трэці. І трэці ўжо маецца. Выдатна. І так, далей трейлеры. Прычэпы так званыя. З дастаўкай, адзін, другі. Так, і трэці. Добра. Так, далей мы ідзем зноўку гараж купляць. І гэта будзе шаўляй. Так. Наймаем кіроўцаў. Крістіан. Лінда. О, Джоні гэта дальнабойшчык. Адразу відаць. Сустрэнеш Джоні на вуліцы, а ён такі: прывітанне, ты яму прывітанне, дальнабойшчык.
Хто яшчэ як не Джоні можа быць дальнабойшчыкам. Так, зноўку купляем Вольва. 1. Другі. І трэці, нарэшце. Засталося толькі прычэпа. 1. Другі. І нарэшце трэці. 3 ёсць, 3 мільёны на рахунку, няхай вісяць, слухайце, колькі мы патрацілі? 3 мільёны амаль патрацілі. Было 2,9 недзе, так? Не, 1,9 мы толькі патрацілі. Ну, карацей. На гэтым скончым з гаражамі. Мы захаваемся. Так. Захаваем гульню. І што? Што мы далей робім? Па-першае, усім, хто глядзеў, ці будзе глядзець гэта ў запісе, дзякуй вялікі. Ставце падабайкі, падпісвайцеся, пішыце каментары, не забудзьцеся абавязкова нажаць на званочак. Не ведаю, на што гэта трэба, але ўсе так кажуць, таму і вы таксама гэта рабіце. Вось, на наступным дні, на наступным стрымы мы будзем скончваць з X-Clave транзітам. Вось, і пачнем ужо дабіваць астаўшыеся гэтыя 3 дасягненні, якія у нас маюць нейкі прагрэс. І паралельна будзем рабіць Pathfinder'а, вось, і купляць гаражы. Такім чынам, дзякую вялікі за прагляд, ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Няхай дзень сённяшні у вас складзецца як мага лепш. А на сённяшні дзень гэта ўсё. Да пабачэння.